Прывітанне. Давай вучыць фігуры. Квадрат. Квадратныя кубікі. Квадратнае акно. Кола. Круглы мяч. Круглы памідор. Круглы гадзіннік. Прамавугольнік. Прамавугольная дзвер. Прамавугольная кніга. Авал. Авальная люстэрка. Авальная яйка. Сэрца. Паветраны шар у форме сэрца. Паштоўка ў форме сэрца. Зорка. Зоркі на небе. Пернік у форме зоркі. Трохвугольнік. Трохвугольны кавалачак піцы. Трохвугольная пірамідка. Ромб. Паветраны змей у форме ромбу. Цяпер ты ведаеш усе гэтыя фігуры. Да пабачэння!